За тыдзень да гэтак званых выбараў Лукашенко падпісаў указ аб павышэнні пенсію. З лютага працоўныя выплаты ў сувязі з выхадам на адпачынак з прычыны ўзросту стануць большымі ў сярэднім на 10%. Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін разам з вамі. На пачатак коротка пра галоўнае ў нашым выданні. Вялікае вяртанне ў Белы дом у Вашынгтоне праходзіць інаўгурацыя Дональда Трампа. Чаго чакаць Беларусі ад 47-га прэзідэнта США? Можна чакаць, што калі будуць санкцыі знятыя з Расіі, то яны, канешне, будуць знімацца і з Беларусі. Менавіта тыя санкцыі, якія тычацца саўдзелу рэжыму ў вайне супраць Украіны. Беларускія дэмакратычныя сілы бяруць удзел у сусветным эканамічным форуме ў Давосе. Зараз абмяркоўваецца там фактычна новая архітэктура бяспекі ў Еўропе. І пытанне, ці Беларусь будзе часткай Расіі, успрымацца як расійская губернія, ці як незалежная дзяржава. Еўраскептыкі і прыхільнікі Пуціна. Хто з заходніх назіральнікаў збіраецца прыехаць на лукашэнкаўскія выбары? У гэтым ёсць пэўныя плюсы для ўлады, паказаць, што вот мы працуем на заходнім накірунку, але і мінусы. У гэтыя хвіліны ў Вашынгтоне Дональд Трамп прымае прысягу як 47-ы прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі. Упершыню за 40 гадоў цырымонія інаўгурацыі праходзіць не на прыступках Капітолію, а ў яго ратондзе. А напярэдадні Трамп святкаваў пачатак уласнага тэрміну з прыхільнікамі і абяцаў ім задавальненне з першых жа гадзінаў на сваёй пасадзе. Што адбывалася ў апошнія дні перад вяртаннем Трампа ў Белы дом у нашым сюжэце. Напярэдадні інаўгурацыі Дональд Трамп правёў сустрэчу са сваімі прыхільнікамі. Ён павіншаваў іх з перамогай і падзяліўся планамі на першыя дні свайго другога тэрміну. Мы збіраемся спыніць уварванне на нашы межы, мы збіраемся вярнуць нашу нафту, мы збіраемся здабыць вадкае золата, якое знаходзіцца прама ў нас пад нагамі. Вадкае золата, мы збіраемся вярнуць закон і парадак нашым грамадзянам. Мы збіраемся адрадзіць патрыятызм у нашых школах, выгнаць радыкальныя левыя ідэалогіі з нашых узброеных сіл і з нашага ўрада. І мы збіраемся зноў зрабіць Амерыку вялікай. Таксама ён паабяцаў адразу пасля ўступлення на пасаду падпісаць мноства загадаў і адмяніць некаторыя рашэнні ўжо былога прэзідэнта Джо Байдена. Заўтра вы атрымаеце масу задавальнення ад прагляду тэлевізара. Паводле медыяў, ягоныя першыя загады будуць датычыць унутраных пытанняў, аднаўлення будаўніцтва сцяны на мяжы з Мексікай, антымігранцкія законы і памілавання асуджаных пасля штурму Капітолію ў студзені 2021-га. Пытанні міжнароднай палітыкі абраны амерыканскі лідар закрануў мінімальна. У прыватнасці ён вярнуўся да тэмы вайны ва ўкраіне і паабяцаў хутка яе завяршыць. Паводле інфармацыі CNN, Трамп даручыў сваім памочнікам арганізаваць тэлефонную размову з Пуціным. Яна мае адбыцца ў наступныя пасля ягонага ўступлення на пасаду дні. У Трампа, вядома, ёсць інструменты ціску на Пуціна, як яны былі ў Байдена. Толькі незразумела, наколькі гэтыя інструменты, якімі валодае любы амерыканскі прэзідэнт, ёсць такімі, каб прымусіць Пуціна закончыць вайну. З гэтага гледзяшча са зменай улады ў Вашынгтоне нічога не зменіцца. Таксама Трамп выказаўся адносна перамір'я паміж Ізраілем і Хамасам, якое пачалося ў выходныя. Са словаў палітыка, замірэнне стала магчымым выключна дзякуючы яго намаганням. Іншых рэгіёнаў свету ён не згадваў. Адметна, што Беларусь увогуле не фігуравала ў перадвыбарчай рыторыцы цягам усёй кампаніі. Можна разлічваць на тое, што будзе пэўная пераемнасць у гэтым пытанні. Ўсё ж такі Беларусь не адносіцца да прыярытэтаў знешняй палітыкі Злучаных Штатаў. Таму можна чакаць таго, што тыя людзі, тыя палітыкі, якія былі прыняты на працягу адміністрацыі Байдена, яны будуць захоўвацца і надалей. Гэта, аднак, не азначае, што не трэба працаваць з новай адміністрацыяй. Апошнія дні Дональд Трамп быў заняты зборам сродкаў на інаўгурацыю. Напрыклад, ён стварыў уласную крыптавалюту мемкоін Трамп.
Трамп. За першую гадзіну кошт манеты вырас на 24 тысячы адсоткаў. Яшчэ праз дзень пра запуск уласнай крыпты абвесціла яго жонка Меланія, чым абваліла кошт трампаўскага мемкоіна на 40%. Сусветныя рынкі пакуль не адрэагавалі на змену кіраўніка Белага дому. Аднак абранне Трампа запомнілася беларусам рэкордным ростам курсу долара, які на фоне гэтай навіны пачаў узмацняцца. Россия заявила у своих умовах до мирного пагаднення з Украінай, это зняцце санкцый. Гэта адзін з тых момантаў, які таксама можа ускосна закрануць і Беларусь. Адметна, што падчас сустрэчы з прыхільнікамі Трамп не закранаў рэзанансныя тэмы кантролю над Грэнландыяй і далучэння Канады, аднак згадаў соцсетку TikTok. І ён вітаў аднаўленне працы кітайскай платформы. Напярэдадні яе заблакавалі на тэрыторыі ЗША. Аднак пасля абяцанняў Трампа аддаць адтэрміноўку, аператары пачалі вяртаць доступ да TikToku для амерыканцаў. Кіраўнік кітайскай соцсеткі Шоу Цзы Чу прыняў запрашэнне Трампа на інаўгурацыю. Антон Бяздольны, Белсат. Тым часам беларускія дэмакратычныя сілы на чале са Святланай Ціхановскай трэці раз бяруць удзел у сусветным эканамічным форуме, што традыцыйна прымае швейцарскі Давос. Чаго чакаць беларусам ад гэтай імпрэзы, якая сёлета супадае у часе з інаўгурацыяй новага прэзідэнта ЗША, разбіраўся Ян Федарович. Амаль 5 тысяч жаўнераў, асаблівыя захады бяспекі і пратэсты кліматычных актывістаў. У швейцарскім Давосе распачынаецца сусветны эканамічны форум. Тэма гэтага года – супраца ў інтэлектуальную эпоху. Месца, дзе збіраюцца аўтарытэтныя людзі, эксперты, палітыкі, дзе абмяркоўваюцца лёс сусвету. Это заўсёды месца, дзе варта бываць, дзе варта сустракацца, дзе варта ўдзельнічаць. Асноўныя дыскусіі закрануць рост глобальнай геапалітычнай і эканамічнай нявызначанасці, развіццё штучнага інтэлекту ды іншае. Удзел у форуме возьмуць 2500 прадстаўнікоў бізнесу, міжнародных арганізацыяў, грамадзянскай супольнасці, навукоўцаў, палітыкаў. Сярод апошніх старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен, старшыня Еўрапарламенту Роберта Меццеля, канцлер Нямецчыны Оляф Шольц. Новаабраны прэзідэнт ЗША Дональд Трамп выступіць па відэасувязі. Цяперашні форум адбываецца на тле вельмі вялікіх чаканняў, звязаных з новым прэзідэнтам США Дональдам Трампам, ягоным абяцаннем шматлікім. Калі казаць пра чаканні ў Еўропе, то гэта і лёс НАТО, гэта і найперш вайна Расіі супраць Украіны. Дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў таксама ўдзельнічае ў сусветным эканамічным форуме. Святлана Ціхановская наведае Давос ужо трэці раз. Гэтым разам яна выступіць у шэрагу панельных дыскусіяў, у тым ліку «Мір праз сілу», якая прысвечаная пытанням бяспекі ва ўсходняй Еўропе. Зараз абмяркоўваецца там фактычна новая архітэктура бяспекі ў Еўропе. І пытанне, ці Беларусь будзе часткай Расіі, успрымацца як расійская губернія, ці як незалежная дзяржава. Пытанне непрызнання выбараў мы таксама будзем падымаць. Вельмі важна, каб пасля 26 студзеня пра Беларусь не забылі, гэтая сітуацыя не нармалізавалася, а каб прызнанне Лукашэнкі не адбылося, каб падтрымка для дэмакратычнай Беларусі захавалася. Акрамя таго, Святлана Ціхановская сустрэнецца з прадстаўнікамі тэхнічных карпарацыяў. З імі абмяркуюць праблемы манетызацыі на платформах, блакавання контенту і ўжывання беларускай мовы. Нам важна знайсці першае, перагаварыць з тымі трэцімі краінамі, з якімі мы не сустракаемся, пра перамовы па вызваленні палітвязняў. Я маю на ўвазе тых, хто размаўляе з Лукашэнкам, не буду іх называць. Другое нам важна, это заручыцца падтрымкаю, тому што зараз кожны год трэба змагацца за працяг падтрымкі для незалежных медыяў, для праваабаронцаў. Сусветны эканамічны форум у Давосе працягнецца 5 дзён. Ян Федарович, Белсат. Лукашенко атрымаў адлуп адкуль, напэўна, сам не чакаў улады Паўночнай Карэі. Востра адрэагавалі на словы узурпатара пра тое, што з паўночна-карэйскага боку нібыта была прапанова аб ягонай сустрэчы з Кім Чен Ынам. Гэта сведчыць пра тое, што візіт Рыжанкова ў ліпені мінулага году ў Паўночную Карэю быў ні аб чым, уласна кажучы. Гэта вось тое, што кажуць, я ўвесь час кажу, гэта толькі дзеля таго, каб намалявацца перад камерамі, дзеля таго, каб казаць, што вось чарговы дыпламатычны прарыў,
А Лукашенко ж з 23-го года, з осені 23-го году марыць пра тое, каб саабразіць на траіх. Расія, Паўночная Карэя і ён. І вось ён спрабуе гэта ўсё так прыпіхнуць, но з заявы Кім Ё Чун бачна, што гэтая спроба за ёй нічога не стаіць. Вось чыста давайте сябраваць, а сэнс напаўнення яно адсутнічае. На мінулым тыдні, разважаючы пра вонкавы гандаль Беларусі, Лукашенко заявіў, яму, маўляў, паступілі прапановы сустрэчаў ад кіраўнікоў Інданезіі, Пакістану ды КНДР. Неўзабаве сястра паўночна-карэйскага дыктатара Кім Чен Іна, ягоная ж намесніца Кім Ё Чонг, зняпраўдзіла заяву Лукашэнкі. Паводле Чонг, менавіта афіцыйны Менск ужо 2 гады дамагаецца сустрэчы на найвышэйшым узроўні з паўночна-карэйскім кіраўніцтвам. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.ru, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку і дзякую, што вы з намі. Тыдзень, што пачаўся сёння, завершыцца лукашэнкаўскімі прэзідэнцкімі выбарамі. Каб паказаць, што ўсё па-сапраўднаму, рэжым не толькі арганізаваў амаль 38 тысяч назіральнікаў, але і запрасіў назіраць замежнікаў і міжнародныя структуры. Але ці дапамогуць яны зрабіць выбары легітымнымі? Ірына Дарафійчук. Агітацыйная кампанія праходзіць спакойна і арганізавана. Такія высновы апублікавалі назіральнікі ад Садружнасці незалежных дзяржаваў у прамежкавай справаздачы. Тое ж яны заяўляюць і на дзяржаўных телеканалах. Наши оценки пока положительные. У нас сформирован штаб, который собирает всю информацию, осуществляет анализ и подготовку заключений по итогам выборов. Паводле Міністэрства замежных справаў, ад краінаў і органаў СНД на выбары акрэдытавалі 240 асобаў. Гэта амаль палова ўсіх замежных назіральнікаў. Самый главный принцип – политическая нейтральность. Будуць і назіральнікі з Еўропы. Так днямі часовы павераны ў справах Беларусі ў Варшаве Алексей Панкратенко ўручыў запрашэнне прадстаўнікам польскай пракрамлёўскай партыі «Фронт». Гэта лідар партыі Кшыштаф Талвінскі, ягоны намеснік Юльян Малінскі, лідар пракрамлёўскай ваенізаванай арганізацыі «Задружны круг» Арвід Плывачэўскі. Ні партыя «Фронт», ні яе прадстаўнікі не карыстаюцца ў Польшчы аўтарытэтам, патлумачыў Белсату журналіст Міхал Патоцкі. Гэта проста антыамерыканскія фанаты Пуціна і Лукашэнкі з абсалютнага палітычнага маргінесу. Яны маюць нулявое падтрыманне, іх нават не ўлічваюць у апытаннях. Кагось падобнага Лукашенка запрашае на кожныя выбары, каб легітымізаваць тэзіс, што рэжым Беларусі мае падтрыманне ва ўсім свеце. Назіраць за выбарамі за кошт лукашэнкаўскіх уладаў прыедуць прынамсі 3 грамадзянаў Швейцарыі. Запрашэнне ад Міністэрства замежных справаў атрымалі Эрык Вебер, Патрык Крэц і Вільгельм Віс. Паводле швейцарскага выдання Блік.ЦГ, все яны вядомыя прарасійскімі поглядамі, а Эрыка Вебера на радзіме судзілі за фальсіфікацыю выбараў. У гэтым ёсць пэўныя плюсы для ўлады, паказаць, што вот мы працуем, заходзім на кірунку, але і мінусы, тому што калі ты працуеш з такімі арганізацыямі, то магчымасць знайсці паразуменне з сістэмнымі палітычнымі сіламі атрымліваецца складанне. Пры гэтым назіральнікаў Арганізацыі бяспекі і супрацы ў Еўропе на выбарах не будзе. Менавіта прадстаўнікі АБСЕ падчас папярэдніх выбарчых кампаніяў у Беларусі гаварылі пра несвабодны і непразрысты падлік галасоў ды пра шматлікія парушэнні. Хоць Лукашенко на словах не быў супраць іхнага прыезду. Приедут, пусть едут эти все западники. Не приедут, значит не приедут, это их право. Я думаю, что в нынешней кампании, исходя из того, что происходит, нам надо подумать серьезно, есть ли смысл нам от чего-то отказываться. Приходите, смотрите. Напрыканцу мінулага тыдня Лукашэнкаўскае Міністэрства замежных справаў паведаміла, што ўсё ж запрасіла АБСЕ на выбары. Але АБСЕ яшчэ 9 студзеня заявіла, што беларускі бок своечасова не даслаў запрашэння і прыехаць яны не паспеюць. Асноўнай жа асаблівасцю цяперашніх выбараў Андрэй Казакевіч лічыць не адсутнасць незалежнага назірання, а адсутнасць перадвыбарчай адлігі. Звычайна перад выбарчай кампаніяй заўсёды некалькі месяцаў была такая вольніца, там вот розныя кандыдаты маглі казаць, што хацелі, там на вас чырвона-белым сцягам там якія-небудзь пікеты праводзіць, ўзровень рэпрэсіяў зніжаўся. Это для того, каб вот паказаць, што
Улада і так можа перамагчы. Сёлета гэтага няма, але як і на папярэдніх выбарах, заўтра ў Беларусі пачынаецца датэрміновае галасаванне. У 2020 годзе паводле Цэнтральнай выбарчай камісіі датэрмінова прагаласавалі амаль 42% выбарнікаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Ну і якія лукашэнкаўскія выбары без прэвентыўных затрыманняў? На беларускай мяжы днямі, прынамсі 20 кіроўцаў цяжкавікоў трапілі ў рукі сілавікоў. Пра гэта паведамляюць крыніцы тэлеграм-каналу суды, затрыманні горадня і вобласць. Паводле інфармацыі, у кіроўцаў шукалі праявы так званага экстрэмізму, правяралі мабільныя тэлефоны, лайкі, каментары і падпіскі. Пад нагляд сілавікоў людзі траплялі незалежна ад тэрміну свайго перабывання па-за межамі Беларусі. Праваабаронцы чарговы раз просяць правяраць свае падпіскі і дзеянні ва ўсіх сацыяльных сетках перад тым, як ехаць у Беларусь. І загадковая смерць беларуса ў Турцыі, былога дырэктара Лідскага дзяржаўнага ліцэю меліярацыйнага будаўніцтва знайшлі мёртвым у кватэры ў Анталіі. Трывогу забілі сябры, калі мужчына перастаў выходзіць з імі на сувязь. Цела 54-гадовага Сергея Будніка сябры знайшлі напярэдадні. Мужчына ляжаў у крыві на канапе. Прычыну смерці, аднак, вызначыць адразу не ўдалося. Цела забралі ў морг Інстытуту судовай экспертызы. Вядома, што Сергей Буднік хварэў на цыроз пячонкі. Для цяжкіх стадыяў гэтая хвароба характэрны крывацёк з венаў страваводу. Турэцкія службы пачалі расследаванне на падставе факту смерці. Месяц прастою Астравецкай АЭС у снежні Міністэрства энергетыкі паведаміла аб спыненні працы другога энергаблоку. Пры гэтым дакладную дату яго спынення ў афіцыйнай заяве не агучылі. Паводле ж выдання «Зеркала» гэта магло здарыцца яшчэ 4 снежня. Тым не менш, Александр Лукашенко чарговы раз заяўляе, што неабходна будаваць другую атамную электрастанцыю. Падрабязней Руслан Игнатович. Больше убеждаюсь в том, что нам надо строить вторую атомную станцию. Кто обладать будет энергией? Лукашенко зноў марыць пра новую АЭС. Маўляў, гэта эканамічна мэтазгодна. Пры гэтым першая станцыя, Астравецкая, прастойвае больш за месяц. Зачем говорить о второй атомной электростанции, если она будет строиться снова-таки специалистами Росатома, создавая дополнительную зависимость от поставок свежего ядерного топлива, оборудования, подготовки специалистов, обслуживания и так далее и тому подобное. То есть еще теснее, еще сильнее привязывая Республику Беларусь к своему большому брату. Лукашенко не ўпершыню ўздымае тэму другой АЭС. Падобныя заявы гучалі ў 2022 і 2023 годах. Аргументы застаюцца нязменнымі. Чыстая энергія, таннае паліва і доўгі тэрмін службы станцыі. Але ці толькі гэтыя мэты пераследуе самаабвешчаны кіраўнік? Лукашенко хотел бы увайсці ў гісторыю неким таким сверхдзяржаўнікам, зверхдзяржаўнікам, і для яго прыкладам в некоторой ступени з'являецца Сталин. Он весь час относится до того советского перыяду, и існавала прысловие, что вось Сталин атрымал Россию у лаптях, а пакінуў з ядерным узбраеннем. Пры гэтым эксплуатацыя атамнай электрастанцыі далёка не просты працэс. По папярэдніх дамоўленасцяў якраз таки не ў Россию будуць вывозіцца ядерныя адходы, а будуць яны недзе прыхоўвацца ў Беларусі, што небяспечна, бо ў нас няма такіх складовішчаў, і гэта небяспечна для серадовішча і для будучыні Беларусі. Застаецца праблема і выбару месца для імавернага будаўніцтва другой станцыі. Паводле міжнароднай практыкі, АЭС звычайна будуюць каля буйных вадаёмаў для ахалоджвання рэактараў, але ў Беларусі могуць быць цяжкасці з пошукам адпаведнай пляцоўкі. Я не думаю, что на территории Республики Беларусь достаточно чистой воды для того, чтобы обеспечить не только нужды населения и промышленности, но и потребности большие, огромные, если можно, по сравнению со всеми другими потребителями, нужды новой атомной электростанции. Да таго ж ва ўмовах эканамічных санкцыяў будаўніцтва новай станцыі робіцца фактычна немагчымым. Руслан Игнатович, Белсат.
І папярэджанне ад дэпартаменту дзяржаўнай бяспекі Літвы. У сацыяльных сетках распаўсюджваецца фейк пра падрыхтоўку ваенізаваных беларускіх фармаванняў літоўскімі спецслужбамі. Літоўскі бок прадэманстраваў фотаздымак падробленага дакументу на літоўскай мове. У ім шмат арфаграфічных памылак. У прыведзеных фрагментах згаданай паперы вядзецца пра быццам бы стварэнне дэпартаментам дзяржаўнай бяспекі Літвы вайскова-патрыятычнага клубу «Ліцвіны». Там апісаныя характарыстыкі яго ўдзельнікаў, ёсць і выснова пра, цытата, недастатковую падрыхтаванасць клубу для развіцця актыўных дзеянняў у дачыненні Беларусі. Літоўская дзяржбяспека зазначае, што разглядае гэту інфармацыю як частку інфармацыйнай кампаніі супраць Літвы. Актывізацыю ж спецслужбаў Беларусі ў Літве звязваюць з электаральнай кампаніяй Лукашэнкі. На мінулым тыдні дзяржсакратар Савету бяспекі Беларусі Александр Вальфовіч распавёў пра планы, што нібыта маюць дэмакратычныя сілы. У прыватнасці ён казаў пра актыўнае рыхтаванне беларускага вызвольнага войска, якое мае намер вызваліць адзін з раёнаў Беларусі і запрасіць туды міратворцаў. Пад Смалявічамі шукаюць метэарыты. Летась 25 снежня камеры беларускай метэарытнай сеткі зафіксавалі так званы супербаліт. Ён праляцеў над Менскам і ў выглядзе метэарытаў упаў каля Смалявічаў. Агульную масу метэарытаў ацэньваюць на некалькі кілаграмаў. Жыхароў навакольных вёсак просяць зважаць на камяні з абвугленай скарынкай, сколамі, чорнай аплаўленай матавай паверхняй або ржава-бурым колерам. Вядома, што ўчора валанцёры зладзілі першыя пошукі. Як паведамляюць у Менскім планетарыі, знаходжанне метэарытаў мела б вялікае значэнне для беларускай навукі. Спадарства, наперадзе вас чакае рубрика онлайн, дзе мы разам прыгледзімся да самых цікавых публікацыяў на нашай інтэрнэт-старонцы. Belsat.eu ўжо праз імгненне запрашае. Смерть беларускай добраахвотніцы Марыі Зайцавай узрушыла беларускую грамадскасць. Маладая дзяўчына з Гомля загінула на Донбасскай перадавой на другі дзень пасля сваіх 24-х народзінаў. Пра тое, як складваліся кар'еры у Марыі у другім інтэрнацыянальным легіёне, нашаму сайту распавёў колішні камандзір легіёна палкоўнік Руслан Мершніченка. Марыя пачынала з медычнай працаўніцы і дайшла да снайперкі. Яна працавала над сваім эмацыйным станам. Яна эмацыйная, гарачая, а снайпер мусіць быць стрыманым. І вось тут вялікае значэнне мае падтрыманне камандзіраў і пабрацімаў. Яно ў яе было. Яна была вельмі добразычлівая, яна вельмі светлы і сонечны чалавек. Марычка была любіміцай. Яе любілі ўсе. Што падштурхнула Марыю пайсці ў снайперкі і чым займаюцца іншыя дзяўчаты ў складзе легіёну, чытайце ў вялікім інтэрв'ю на нашым сайце belsat.eu. Ксенія Каменка, якая ў лютым 22-го выйшла на савецкую плошчу ў горадні з плакатам «Не вайне ва ўкраіне», мае патрэбу ў дапамозе. За той учынак дзяўчыну выключылі з інтэрнату, пакаралі штрафамі, тройчы затрымлівалі. Цяпер яна ў бяспецы ў Польшы, але ёй неабходная дапамога. Наш сайт belsat.eu зрабіў вялікае інтэрв'ю з Ксеніяй. У ім дзяўчына распавяла, як адважылася на такі смелы ўчынак выйсці з пратэстам на плошчу ў Беларусі. Ксенія падрабязна апісала падзеі таго дня, як яе затрымлівалі і як пісалі з ёй прымусовае відэа. Пасля пераезду ў Варшаву Ксенія працавала ў беларускім доме, у асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжой ды ў іншых кампаніях. Але цяпер дзяўчына зноўку ў пошуках працы. 1 лютага Ксеніі споўніцца 25 гадоў, і яна вельмі разлічвае на дапамогу, якая патрэбна ёй, каб аплаціць жытло ды медычныя паслугі, пакуль яна шукае працу. Калонку палітычнага аглядальніка Віталя Цыганкова на тэму хуткіх выбараў таксама можна прачытаць на нашым сайце belsat.eu. Наш калега разважае наконт таго, ці зацікаўленая Масква мяняць Лукашэнку на кагосьці іншага.
У сваёй калонцы палітычны аглядальнік аспрэчвае меркаванне іншых аналітыкаў, што Масква шукае Лукашэнку замену. Я лічу, што Расія можа сапраўды сыпаць Лукашэнку солі на хвост, пашчыпваць, пакусваць, нерваваць яго, ствараць яму псіхалагічныя праблемы. Але яна не збіраецца зрынаць Лукашэнку. З чаго б мяняць уласнага васала? Так, ён часам капрызлівы і нязручны, часам надта шмат просіць, але васал. І яшчэ одна актуальная тэма з нашай старонкі Белсат.у, таксама прысвечаная дачыненням Пуціна і Лукашэнкі. Прэс-службы палітыкаў па-рознаму напісалі пра тэлефонную размову, якая адбылася на вадохрышча. Крэмль раскрыў, што Владзімір Пуцін пажадаў Лукашэнку, цытата, поспехаў на выбарах. Але беларуская прапаганда пра гэта не згадала. Палітычны аглядальнік Александр Фрыдман растлумачыў Белсату, што такія зычэнні з боку Пуціна з дыпламатыяй нічога супольнага не маюць. Як ён кажа, калі палітык робіць такія заявы, ён парушае прынцыпы нейтральнасці і паказвае сваю пазіцыю. У Маскве бачаць Беларусі краіну, што цалкам пад іх кантролем. Яны маюць свой погляд на тое, хто мусіць кіраваць. І гэтых поглядаў не хаваюць, а паказваюць, што вельмі моцна ўплываюць на Беларусь. Расія падкрэслівае тым самым залежнасць Беларусі. Дональд Трамп афіцыйна прыняў прысягу і заступіў на пасаду прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Якія ж планы ў 47-га прэзідэнта США на Украіну і Беларусь? Глядзіце ўжо праз момант праграму «Белсат-Зум», дзе мой калега Алесь Залеўскі паразмаўляў з вядомым украінскім публіцыстам Віталём Портнікавым. А за аб'ектыў дзякую. Да хуткай сустрэчы.